приведи до мети нас. Єзу, тобі віру, змалку дён моих. Єзу, тобі віру, хоть свет кпить с таких. Я твоя уласность, збав мяне прошу, и в опеце чулай май мою душу. Я твоя уласность, збав мяне прошу, и в опеце чулай май мою душу. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Мои дорогие, у литургии Костела сегодня вспоминаем святого Кароля Барамея, біскупа, заступника семінаристаў і выхавальнікаў. Это менавіта той біскуп, за часоў якога з'явіліся семінарыі, які заснаваў гэтыя навучальныя установы, дзе падрыхтоўвацца пачалі святары. Таму няхай сёння ў нашых малітвах таксама будзе і гэтая інтэнцыя за нашых семінарыстаў, за нашу вышэйшую духоўную семінарыю, якая на сённяшні дзень адна на ўсёй Беларусі. Просім Бога, каб былі новыя святыя паклікані, каб былі тыя, хто прагне служыць Богу на ніве Пана. Але таксама, каб пра заступніцтва святого Кароля Барамея Бог ахінаў сваёй апекаю і патрэбнымі ласкамі тых, хто увайшоў на шлях паклікання. А святую мшу, якой мы ўдзельнічаем, буду цэлебраваць у інтэнцыі наших памерлых, якіх мы записываем на выпамінкі, якіх перад хвіліною маліліся, за якіх перад хвіліною маліліся, будзем давяраць іх Божай міласэрнасці і прасіць, каб добры Бог дазволіў ім аглядаць яснасць свайго аблічча ў небе. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Пане наш Боже, захавай у Твоим народе дух, яким Ты напоўніў святого біскупа Кароля Барамея, каб Твой касцёл заўсёды аднаўляўся і, становячыся падобным да Хрыста, паказваў свету яго сапраўднае аблічча праз Пана нашага, Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, мы, многие, складаем одно тело у Христе, а поособку один для одного члены. Так, паводле дадзенай ласки, маем розныя дары. Гэта
прароцтва мы павінны прарочыць згодна з верою. Калі служэнне служыць, калі настаўніцтва павучаць, калі заахвочванне падбадзёрваць, калі размеркаванне раздаваць у прастаце, калі кіраванне кіраваць старанна, калі міласэрнасць быць ласкавымі, любоў не крывадушная, майце нянавісць да зла, гарніцеся да добра, любіце адзін аднаго братняй любоўю, апярэджвайце адзін аднаго ў ветлівасці, у рыплівасці не слабніце, духам палымнейце, служыце Богу, цешчыся надзеяй, ва ўціску будьце цярплівыя, у малітву трывалыя, у патрэбах святых бярыце ўдзел, дбайце пра гасціннасць. Благаслаўляйце тых, хто пераследуе вас, благаслаўляйце, а не праклінайце. Радуйцеся з тымі, хто радуецца, плачце з тымі, хто плача. Будьце аднамысныя паміж сабою. Не мудруйце празмерна, але наследуйце пакорных. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Стережи душу мою у Твоим спокое, Пане. Стережи душу мою у Твоим спокое, Пане. Пане, мое сердце не ганорится, и не узнимаются мои очи. Я не гоняўся за великим и тем, что недосяжно для мяне. Стережи душу мою у Твоим спокое, Пане. Але суцяшаў, супакойваў мою душу, як немаўля, аднятая ад грудзей сваёй маці. Душа моя ўва мне, як аднятае немаўля. Няхай Ізраіль спадзяецца на Пана адгэтуль і навекі. Стережи душу мою у Твоим спокое, Пане. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прыйдзіце да мяне усе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас, кажа Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоим. Читання Святого Євангелія Павла Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час адзін з тых, хто ўзляжаў з Езусам, сказаў яму: «Шчаслівы, хто будзе есці хлеб у валадарстве Божым». А ён сказаў яму: «Адзін чалавек наладжваў вялікую вячэру і паклікаў многіх. І калі настаў час вячэры, паслаў слугу свайго сказаць запрошаным: «Прыйдзіце, бо ўжо ўсё гатова». Пачалі ўсе як адзін адмаўляцца. Першы сказаў яму: «Я купіў поле, і мне трэба пайсці паглядзець яго. Прашу цябе, прабач мне». Другі сказаў: «Я купіў 5 пар валоў і іду выпрабаваць іх. Прашу цябе, прабач мне». Іншы сказаў: «Я ажаніўся і таму не магу прыйсці». Вярнуўшыся, слуга той расказаў пра гэта свайму гаспадару. Тады гаспадар дома разгневаўся і сказаў слузе свайму: «Ідзі хутчэй на плошчы і на вуліцы гарадоў і прывядзі сюды убогіх, калек, сляпых і кульгавых». І сказаў слуга: «Пане, зроблена, як загадаў ты, і яшчэ ёсць месца». Гаспадар сказаў слузе: «Ідзі на дарогі і загарадзі і прымушай прыйсці, каб напоўніўся дом мой».
Бо кажу вам, што ніхто з тых запрошаных людзей не пакаштуе маёй вячэры. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сабраныя на вячэры Пана скіруем нашыя пакорныя просьбы да нябеснага Айца. Молімся за святы касцёл, каб ён заахвочваў усіх людзей да ўдзелу ў вячэры Пана. Цябе просім. Молімся за ўсё чалавецтва, каб Бог адорваў яго сваім спакоем. Цябе просім. Молімся за народы свету, каб дачакаліся спынення міжнародных канфліктаў, пашырэння мірнага супрацоўніцтва. Цябе просім. Молімся за бедных, пакінутых, каб у міласэрных братах і сёстрах яны знайшлі ласку і дапамогу. Цябе просім. Молімся за памерлых. У асаблівы спосаб памерлых, якіх запісваем на выпамінкі, якіх успамінаем, за якіх молімся на працягу гэтых дзён і ўсяго месяца лістапада. Каб Пан Бог даў ім вечны адпачынак у сваім валадарстве. Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб з дапамогай Божай ласкі мы імкнуліся да святасці. Цябе просім. Божа, будь ласкавы прыняць нашыя пакорныя просьбы і дапамажы нам узрастаць у пабожнасці праз Хрыста Пана нашага. Амен. Ён ішоў спякотны дзень, па пылу камянях. Ён мог усіх любіць, усім прабачыць. Ён з мытнікамі еў і ворагаў любіў, схіляўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, вось жа дарогаю крочыць мушу, так як ты. Настаўнік, навокал людзі і любіць іх трэба, так як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Добры Боже, прымі ласкава дары, якія мы прыносім на Твой алтар у дзень успаміну святога караля, адданага пастыра, багатага цнотамі. Праз моц гэтай ахвяры учыні, каб нашае хрысціянскае жыццё было напоўнена добрымі ўчынкамі. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духам тваім Угору сэрцы. узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з радасцю даем пашану святому каралю Барамею, якога Ты даў як адданага пастыра для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі наш павучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй.
Хосанна на вышинях, благословенный той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа, ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся у хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Панай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці, якою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство і моцы хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей волі адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свет.
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Пане добрый, як хлеб, будь прославлены паўсюдным касцёлам, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне Божа, каб мы ў шляху да неба силы мели. Ты маннай стаў вандроўнікам голодным, для тых, што вечна быць з табой хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославлены паўсюдным касцёлам, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Жниво настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом. Хай алтаром земля вся наша буде, а хлеб комуняй тым, хто прагне неба. Пане добрый, як хлеб, будь прославлены паўсюдным касцёлам, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Ты нас своими назовешь сябрами, калі мы зробім, што ты загадаў нам. Што ж без цябе учыніць мы можам, Пане, бо ты для нас жыццё і спадзяванне. Пане добрый, як хлеб, будь прославлены паўсюдным касцёлам, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Ты на крыжы отдаў жыццё за грэшных, а сам застаўся хлебом у святынях. Для нас открыто сердце твое вечно, бо як дзяцей ты, Божа, полюбил нас. Пане добрый, як хлеб, будь прославлены паўсюдным касцёлам, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно
Вяди мяне, Божа, вяди мяне, Божа, праз цемру і ветер, праз цемру і ветер, туды, дзе убачу, туды, дзе убачу збаўлення святло. Вяди мяне, Божа, вяди мяне, Божа, праз цемру і ветер, праз цемру і ветер, туды, дзе убачу, туды, дзе убачу збаўлення святло. Божа, к Табе иду, Божа, Тебе шукаю, Божа, души святло, узношу мой голос до Тебе. Мой Бог пастыр добрый, мой Бог пастыр добрый, мяне не пакіне, мяне не пакіне, з любов'ю притуліць, з любов'ю притуліць да серця свайго. Божа, к Табе іду, Божа, Тебе шукаю, Божа, души святло, узношу мой голос до Тебе. Молимся. Милосердный Боже, нехай прийняти нами сакрамент дасть нам такую моц духа, якая умацавала святого короля у отданым святарским служении и великой любови до ближних, праз Христа Пана нашего. Амен. Мои дороженькі, ёсць невялікая просьба, калі ставіце знічы, не ставьте, калі ласка, у пластиковых корпусах, тому што яны згараюць і іх потым на ту цяжка адтуль прыбіраць, але яшчэ ёсць такая небяспека, каб мы там чагосьці-небудзь не тушылі. І як ставіце, здымайце, калі ласка, жалезныя крышачкі, бо потым яго на ту цяжка патушыць, як ён нагарыць. Прыміце Божае благословенне. Пан за вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. О, прославляйте Его все народы, спашаной песни Ему спявайте, бо Его ласка заўсёды з нами, а Его милость навеки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. Ангел Панский звествовал Панне Марии, и почемла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko
módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja służebnica Pańska, niechże mi według słowa Twego zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Goje. Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech im świeci wiecznie, wiecznie. Im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.